Почти невозможно догадаться, что этот простой с виду парень в цветастой рубахе – опытный агент ГРУ. Тем не менее, Роман Морозов – специалист высшей пробы. Правда, задание на этот раз у него странноватое, не его масштаба – раскрыть похищение яйца Фаберже. З вами Наста Суханосік у перадачы «Смаленне віпрука». Сёння нас чакае падарожжа ў чароўны свет Саюза пісьменнікаў Беларусі, які стварыў генерал Чыргінец. Пра самога Чыргінца ў нас ужо была серыя, таму сёння наша тэма – члены. Члены СПБ ды іхныя кнігі. У выпуску будзе шмат рускай мовы, безгустоўшчыны і тупасці. Прыбярыце дзетак ад экранаў. Ну, пагналі! Перадгісторыя. У Беларусі два пісьменніцкія саюзы. Як так выйшла? Уладам вельмі муляла, што сапраўды народныя пісьменнікі і паэты Быкаў, Барадулін, Некляеў ды іншыя не падтрымалі курс на русіфікацыю і дыктатуру. Таму ў 2005 годзе адбыўся раскол, а дакладней рэйдэрскі захоп легендарнага дому літаратара. У кабінеце старшыні Саюза, дзе раней працавалі Максім Танк і Ніл Гілевіч, сеў генерал Чыргінец і пачаў ваяць саюз пад сябе. Так атрымалася два саюзы. Саюз беларускіх пісьменнікаў, акурат пісьменнікаў і акурат беларускіх. Яго ўжо няма, бо ліквідаваны Мін'юстам. Ну, а другі – саюз пісьменнікаў Беларусі. Чыргінцоўскі. На пачатку 2010-х СПБ канчаткова ачысціўся ад скверны, ад нацыяналістаў. Засталіся толькі правераныя, батальён Чыргінца. Напрыклад, паэт і старшыня Савета Рэспублікі Анатоль Рубінаў. Вось яго вершы. «Ох, народ ты наш народ! Ох, народище! Из 5000 пород одна породища! Наш один за ихних двух только дай борща, и раз в 20 крепче дух, и 100 летища». Верш напісаны ў 94 годзе. Магчыма, гэта ода на выбары першага прэзідэнта РБ. Я не ведаю. У 2010-м выйшлі зборнікі вершаў Рубінава «Вот она, наша жизнь, сердце и память». А яшчэ у яго ёсць верш «Менты». Жизнь ментов такая непростая. Опять зовут, опять на выезд им пора. И днем, и ночью мирных граждан охраняют, рискуют жизнями лихие опера. Хоть туповаты, но хитры, хоть неуклюжи, но храбры, от них по телеку и плющит нас, и крючит. Что хотел сказать аўтар? Хз. Але спецыяліст у жанры ментаўскога рамана ў Саюзе пісьменнікаў Сергей Фёдорович Кулакоў. З Оршы. Ну, правильно, у Оршы дзве зоны і ніводнага універсітэта. Чыста назвы кніг. «Сталкер из ГРУ», «Напарник», «Курильская обойма», «Свидание с Родиной», «Следствие ведет зэк», «Две любви Саныча». Короткая аннотация до книги Куликова «Удар блокируют ударом» серии «Офицеры». Роман Морозов – капитан ГРУ. Обычно начальство его не жалует, поручает заниматься самой тяжелой и опасной работой в провинциальных дырах. Но на этот раз откомандировала в Европу, прокатиться во Францию, в Польшу, да встретиться с нашим агентом, очаровательной Мартой. Роман настроился весело провести время, но его ожидания не сбылись. Калі ведаеце, якія менавіта ожидания романа не сбылись, пишите ў каментарах. Ну а яшчэ пад канец мінулага года пад адной вокладкай выйшлі адразу 3 раманы былога следчага Анатолія Матвіенкі под нехитрой назвай «Телефон милиции 02». В числе персонажей легендарные песняры с Владимиром Мулявиным, начальник уголовного розыска Николай Чыргінец и многие другие. Также увидели свет «Обезьяна с гранатой», «Командировка в ад» и «Ломщик». Бачыце, як хитро? Не толькі Чыргінец піша сам пра сябе кнігі, пра яго таксама пішуць яго ж сябры. Як вы заўважылі, усё гэта на расійскай мове. І выдаюць пісьменнікаў СПБ чамусьці ў Маскве і Піцеры.
Часам на Расіі па гэтых кнігах нават здымаюць кіно. Цікава, правда? Зараз патлумачу, чаму. Никакая тварь не должна мне указывать, на каком языке писать. Своямовные, мовафилы, крысы бегут с корабля. С такими формулёўкамі СПБ развітаўся з беларускамоўнымі аўтарамі ў 2013 годзе. Раісай Баравіковай, Валерам Гапеевым, Алесем Наварычым, Андрэем Федарэнкам. Яны лішнія. А іх месцы занялі зусім іншыя людзі. Тыя, каго не сорамна адправіць на славянскія літаратурныя дажынкі ці рэспубліканскі конкурс «Книга мне, книга во мне». Сегодня в очередной раз мы перелистываем яркую страницу в культурной жизни нашего района. Беларусь дала миру немало выдающихся поэтов, прозаиков, музыкантов. Среди них замечательно, что есть и наши земляки, уроженцы Костюковичского района, классики белорусской литературы. Лепшы прыклад – Тамара Краснова-Гусаченко, аўтар гімна горада Віцебска. Чалавек года Віцебшчыны 2011, віцебчанін года 2019. А назвы кніг – «Пестня», «Отпусти меня, боль» и «Слезы первой любви», «Посреди зимы», «Золотая капля», «Я пришла», «Осень молодая», «Спас», том 1, «Спас», том 2, «А чаша жизни все полней». Назвы выданняў, дзе ўсё гэта выходзіць, кажуць самі за сябе. Всерусский собор, Южная звезда Великоросс, литературный Брянск, Невский альманах, Пересвет, ну и пасля ўжо Нёман и Полымя. А вось прэміі, лаўрэатам якіх стала Тамара Краснова-Гусаченко. «Небо славян. Я вижу сны на русском языке. И помнит мир спасенный, славянское единство, славянское братство, с Россией в сердце русский путь имени Тютчева». То бок, глядзіце, Саюз пісьменнікаў Беларусі мае два лішнія словы – пісьменнікаў і Беларусі. Па факце гэта саюз імя чаргінца. 650 чалавек, якія пішуць пераважна па-руску, выдаюцца ў Расіі, ездзяць у Расію, видят сны на русском языке. Дык можа, яны і ёсць рускія? Я иду по земле Беларуси, России. Я встречаю рассветы, провожаю закат. Никогда и нигде я не видел красивее белоствольных березок ярко-красных рябин. Дык ёсць там хоць што-небудзь па-беларуску? Ёсць. Трошечкі. Анатоль Крэйдзіч, аўтар зборніка «Смех». Яна загарнула свае вусны у тонкую, мускулістую трубачку. Вы толькі зірніце, што за франт. Увесь у фірме, нібы ў дзярме. Загарнуць вусны у мускулістую трубачку. Гэта як? А вы так умеете? Правда, и смех, и грех. Хвілінка рэкламы. Страшна і смешна. Так называецца кніга Алены Германович, якую я трымаю ў руках. Пра яе герояў ніколі не напіша газета СБ, пра іх не здымуць кіно на Беларусьфільме, яны наўрад ці атрымаюць званне чалавек года Віцебшчыны. Бо гэта звыклыя монтажнікі, шабашнікі, пенсіянеры, бездомныя, нават прадавачкі кракадзілаў. Усе тыя, каго выпадкова сустрэла аўтарка ў цягніку, касцёле, нават у вар'яцкім доме. Сустрэла і выслухала. А там такое! І страшна, і смешна. Кніга Алены Германович выйшла ў выдавецтве «Гютенберг», а набыць кнігу можна па спасылцы, якая з'явіцца на экране. Я ўжо вось маю. А вы? Калі падзяліць усё, што выдае саюз чаргінца, атрымаецца некалькі катэгорыяў. Першае. Кніжкі пра ментоў, СМЕРШ, Афганістан, разведку, спецназ, пагранічнікаў, майора Калаваратава. Дапускаю, што ў Расіі гэта ўсё прадаецца і аўтары могуць нават зарабіць на сваёй працы. Другое. Кніжкі пра малую радзіму. Мілыя і бяскрыўдныя.
«Отпусти меня до Мачева», «Зоркіна дзяржыншчынай» ці «Курорт моей мечты». Ну, гэта тупа кніжка пра санаторий. Третье. Книжки про войну. «Снайпер Маша», «Великой победе верны», «Великая победа на века», «Батюшки-солдаты». Там комбо, потому что про православных батюшек у Червоной армии. Четвертое. Книги фиг пойми про что с вокладками, зробленными у Пейнте. «Благодатная щедрость», «Незамерзающий причал», «Сказочное царство», «Целине 70 лет». Ну и пятое. Чистой воды пропаганда. Я книга Людмилы Гладкой «Уроки Донбасса» про то, як украинские фашисты данбили Бамбас. А яшчэ сярод сяброў СПБ часам трапляюцца абсалютна неверагодныя людзі. Напрыклад, Анатоль Миколаевич Яжоў. Тут трэба ацаніць чалавека. Аўтар 275, а па іншай версіі 500 кніг, 1200 публікацый. Устанавіў 2157 сусветных рэкордаў. 315-кратны рэкардсмен сусветных рэкордаў Гіннеса. Прафесор, акадэмік, майстар спорта па спорту, прэзідэнт інстытута кіравання, які сам і прыдумаў. Сам Ежов установил рекорды по подъему гирь в 390 экстремальных местах 221 страны. На вершине Эльбруса, внутри кратера вулкана Юсур, единственном в мире вулкане, который извергается ежедневно. А также в прыжке с парашютом, на воздушном шаре, в невесомости, в горах, в пещере, в проруби, в зимней тайге. Правда, кніг аўтарства самога Яжова мы так і не знайшлі. Ёсць толькі кніга пра яго. Ну і скупая інфа, што ў нулявыя гады рыхтаваўся да выдання яго 77-томны зборнік твораў. Калі вы думаеце, што СПБ гэта проста фрык-тэатр на 650 чалавек, то не проста. Недарма ж дзяржава толькі ў 2020-м адбашляла Саюзу недзе $175 000. А яшчэ падтрымка на ўсіх узроўнях. Ад Мінкульта, Мінінфармацыі да апошняй раённай бібліятэкі. Пра дзяржпатрымку ўвесь час кажа пераемнік Чаргінца, сённяшні старшыня Саюза Алесь Карлюкевич. Ён жа аўтар кніг «Бывшее моё оживает» ды «Приключения Шубуршуна». Калі раптам вы не чыталі Шубуршуна і ніколі пра яго не чулі, не перажывайце, я таксама. Дык у чым сакрэт? А ў тым, што дзяржаўным органам часам трэба, каб нехта з пісьменнікаў выказаўся пра палітыку, пра 20-й год, пра апазіцыю, пра саюзную дзяржаву, пра Украіну, пра рэабілітацыю фашызма, пра новую канстытуцыю, пра хэштэг «Беларусь не аддадзім». І вось тут па званочку з'яўляюцца правільныя пісьменнікі, каб паказаць сваю пазіцыю. На сайце Саюза ёсць нават рубрыка «Пазіцыя». Там, калі заходзіш, бачна, хто ў якой пазіцыі. А яшчэ каштоўныя прапановы. Давно назрела необходимость ввести в наших школах уроки патриотизма. Каждый урок начинать с просмотра программы новостей БТ. Наша молодежь разучилась смотреть телевизор и узнает новости с враждебного нам интернета. Будет больше внимания патриотическому воспитанию. Будет меньше поводов говорить об угрозе переписывания истории и героизации нацизма. Показателен пример Туркмении, где в школах изучается цитатник главы государства. Аўтар гэтага потоку свядомасці з арфаграфічнымі памылкамі Анатоль Денисейка, пісьменнік, узнагароджаны медалём Ефрасіні Полацкай. Пра яго вы не чулі. А вось пра мукавозчыка Егіна Гладкую чулі? Дык вось, яны таксама пісьменнікі.
І таксама ў саюзе чаргінца, каб была нейкая творчая прапіска, так салідней. Ты ўжо не прапагандыст, а нібыта інжынер чалавечых душаў. Ведаеце, што самае цікавае ў гэтай гісторыі? Пасля Шубуршуна і чувака, які напісаў 500 кніг у жэрле вулкана. Цікавае тое, што ідэалогіі, стылю, запамінальных вобразаў тут няма. Ну, тупа няма. Ну, як у савецкі час. Цімур і яго каманда, дзядзька Сцёпа міліцыянер, Міколка паравоз. Тут усё стэрыльна, нібы хлоркай вымыта. Саюз чаргінца не для таго, каб якасна прамываць мазгі. Яны гэтага не ўмеюць. Гэта звычайная масоўка. Людзі, якія ўмеюць падпісваць свае кнігі лепш, чым іх пісаць. Хаця, можа, я чагосьці не ведаю, не разумею. Пішыце ў каментарах. Ну і, канешне, лайк, падпіска і данат, калі вам бяспечна. Гэта не цяжка. До свидания. До встречи в концертном зале Минск.